Сябры, вітаю! Як бачыце, да нас паволі набліжаецца Новы год. Я тут правяла невялічкую апытанку сярод знаёмых і дазналася, што ў большасці навагодняга настрою амаль што няма. Ну і сапраўды, пачынаючы з 2020 году, нам кожны Новы год падкідвае такія сюрпрызы, што ўжо не ведаеш, ці то радавацца наступленню святаў, ці то апасацца, бо сюрпрызы могуць быць вельмі непрыемныя. Але я падумала аб тым, што Новы год гэта нават не зусім пра весялосць, пра радасць, пра надзею, пра абяцанне з 1 студзеня пачаць новае жыццё і вось такое. Новы год гэта пра змену цыклу. Пра тое, што адзін гадавы цыкл завяршаецца, іншы стаіць на парозе, а мы стаім як бы паміж імі вось гэты час такога водападзелу. І гэты час гэта вельмі добрая мажлівасць, каб азірнуцца назад, каб паглядзець, які шлях мы ўжо прайшлі, што набылі на гэтым шляху, што страцілі. І таксама паглядзець наперад і дазнацца, а што мы возьмем з сабою ў нашу далейшую дарогу. Што будзе нам карысна, што будзе нас падтрымліваць, што будзе нас абараняць і гэтак далей. І менавіта таму я вырашыла зрабіць невялічкі навагодні марафон на маім YouTube-канале і ў маіх соцсетках. За гэтыя некалькі тыдняў, што засталіся да Новага году, мы будзем прыглядацца году, які адыходзіць. Пабачым, што там было важнага, што цікавага, што, можа, не вельмі добрага. А першыя тыдні Новага году мы прысвяцім таму, каб паглядзець, а што нас чакае наперадзе. І ці можам мы неяк падрыхтавацца да гэтай будучыні, якая да нас прыходзіць, якой бы яна не была. Я падрыхтавала для вас некалькі практыкаванняў, яны творчыя, цікавыя, і я спадзяюся, што яны стануць для вас такімі хвілінкамі цішыні, задумення, засяроджвання на тым, што адбылося ў вашым жыцці за гэты год, і стануць такімі карыснымі, каштоўнымі для вас момантамі. Далучайцеся, калі ласка, да майго канала, завіце сяброў, паставце падабайку, а таксама распавядзіце, калі ласка, ў каментарыях, сябры, а які Новы год, якое свята Новага году было б для вас ідэальным. Вось калі б было ўсё магчыма, калі б у вас была чароўная палачка, то які Новы год вы хацелі б адсвяткаваць? Месца, вымярэння, час, значэння не мае. Усё, што вы захочаце, любыя фантазіі могуць быць рэалізаваны. Раскажыце, калі ласка, у каментарыях, якім быў бы для вас ідэальны Новы год. Ну а мы з вами пабачымся ўжо вельмі хутка. Всім пака!